boys and girls of every age, wouldn't you like to see something strange? Come with us and you will see. This our town of Halloween. This is Halloween. This is Halloween. Pumpkin scream in the dead of night. This is Halloween. Everybody make us in trick or treat till your neighbor's gonna die of fright. This is подкаст «Черті відьмарки». Ой, то бок дочкі, маткі, але ў хэллоуінскі час. Так, мяне завуць Дар'я Гардзейчык, насупраць мяне чортава маці спадарня Новік, Ірына. Ірына Новік і Дар'я Гардзейчык, дочкі, маткі хэллоуінскіх жахаў. І мы будзем сёння размаўляць пра хобі, паколькі наше хобі гэта ведзьмаўство і усякія прочыя прыкалясы. Спадарня Ірына, вось у мяне тут зараз карткі таро прысутнічаюць, да? Пазалаціце ручку, выцягніце картку, я вам скажу, як пройдзе гэты выпуск. А правай, левай? Нічого? Якая Нормально? розніца, Окей, господи? ну, як бы, не можа быць. Гэта ўсё вашыя забабоны, давайте. О! Age of Wands, ён жа туз жезлаў. Гэта... Я выцянула, ну, да! конечно, гэта фалічны сімвал, спадарня Ірына. Гэта значыць, што як бы патрыархат і капіталізм, яны заўсёды з намі, і яны будуць нам усяляк перашкаджаць, але на кожны жезл знойдзецца свой кубак. Прекрасно сказано. Карацей кажучы, хобі, спадарня Ірына, скажыце, адкуль у вас узяліся розныя хобі і якія яны ў вас ёсць? Я с самого детства, як прекрасная, хорошая девочка, займалася рукоделием. Я раблю народных лялек. У мяне ёсць нават плейліст на YouTube-канале «Тётя Іра» з лялькамі. А вось нядаўна у мяне з'явілася новае хобі. Я ўмею рабіць лялек, падобных да лялек Вуду. Мяне папрасілі, гэта я не сама придумала, честно, я расскажу, потом расскажу. Даша, а у цябе якое магічнае хобі? Ну, спадарня Ірына, па-першае, я умею рабіць расклады на таро. Я звычайна нікому не кажу, але ў мяне аж цэлых 8 талей. Таро гэта тое, што па-расійску колода, таль. Вось, і яшчэ я нават попридумляла усякія альтэрнатыўныя пераклады з ангельскай на беларускую. Напрыклад, тут ёсць temperance, тое, што па-расійску умереннасць, а я гэта перакладаю як памяркоўнасць. Супер. Вось. А я яшчэ ведаю, што ўмею. Я нядаўна навучылася. Мяне папрасілі. Я не сама, я ні пры чым. Але я ўмею ліць воск. Я ўмею выліваць воск. То бок вы можаце зрабіць адліўку. Это вам не просто так. Слухайце, насамрэч усякай гэтай магічнай штукі вакол мяне з дзяцінства было даволі шмат. Я нават памятаю, як мяне бацькі з сябрамі бацькоў заперлі ў Белавежскую пушчу, Белавежскую пушчу. А там у вёсцы жыла нейкая старая вядзьмарка. Вось, і значыць... Старая. Я думаю, што яна была даволі маладая. Ну, так, ёй можа было год 50. Не, насамрэч, ёй было за 70, але мне тут недавно прыйшла інфармацыя з космосу, што яна дагэтуль жывая, то бок, магчыма, ёй было ніякіх не 70, а рэальна год 52, не ведаю. Праўда, вядзьмарка. Так, магчыма, а можа, ёй ўжо 150, это нікому не вядома. Карацей кажучы, у яе была нейкая зборная салянка, таму што у яе віселі іконы ў хаце, пры гэтым, значыць, яна рабіла нейкія расклады на картках, на звычайных гульнявых картках, не таро. Яшчэ, значыць, у яе воск, яшчэ нейкія там, это яна магічныя забабоны прамаўляла, там, клянуся Богом, штосьці вось такое. І я сябе адчула дрэнна, я пачала плакаць, і мяне выставілі на вуліцу. Вось, мне было год 5. Д'ябалы там у табе усялякія. Ну, напэўна. Хаця я не думаю, што ведзьмаркі яны як бы божым промыслам займаюцца. Прынамсі, праваслаўная, каталіцкая, усе астатнія цэрквы так не лічаць, але з тых часоў ва мне штосьці перавярнулася. І я вельмі люблю, акрамя таго, што вось, значыць, увесь гэты гатычны атрыбутызм, я яшчэ люблю всякую готыку ў жыцці і у віртуальным жыцці, то бок гатычныя раманы, якія не пра вядзьмарства і чарцей, хаця часу да часу і пра вядзьмарства і пра чарцей. Вось, усякія гэтыя ангельскія прыкалясы. І яшчэ я люблю бываць на старых могілках, разглядаць старыя могілкі. Вось. У каго якія хобі, у мяне такія.
Ну, круто. Ведаеш, я вельмі люблю такую гарадскую магію, то бок пра тое, што вот эти все іныя, вот это вот прям так, я такая адчуваю, што я іная, прям вообще. Вот. І я вот вельмі люблю шукаць гэта не ў старых гатычных раманах, а я хачу бачыць вось гэтую магію ў гарадскім жыцці. І, ну, я ж там інжынер, я ж там фізіку учыла, хімію, все там остальные эти прыбабахі. І я сабе пераконваю, запэўніваю, што ну, я ў гэта не веру. Я ў гэта не веру, я вообще не такая, я жду трамвая. Але калі нехта кажа, ну, скажы мне, ну скажы, там, я ведаю, што ты вот можаш. І калі нехта ў мяне верыць у маю магію, я такая, не, ну не вопрос, ёсць запыт, будзе адказ. Дарэчы, пра лялек-воду. Скажыце, спадарня Ірына, гэта вы чые мадэлькі рабілі? Тых людзей, пра якіх я думаю? Ну, я табе раскажу, як это было. Ну, мяне ж сяброўкі ёсць, которые ў мяне вераць, которые мяне любяць, там, которые кажуць, ты можаш, там, давай, раскажы нам, што на сэрцы, там, чым это все скончыцца. І я не магу ім адмовіць, ну, таму што, ну, мы сяброўкі. А тут так, ну, ты ведаеш, які ў мяне сяброўкі, да, это экстрэмісткі, тэрарысткі, там, это крымінальніцы, там, этих судзімасцей клейма не маце ставіць, вот такія ў мяне сяброўкі, вот, яны мне кажуць, ну, што, ну, вот так у нас зараз сталася, што, ну, няма іншай крыніцы інфармацыі, няма іншай крыніцы ўздзеяння. Мы далёка, дапамажы, ты можаш. Мы твае лялькі бачылі, вось, яны працуюць, і это сама. І я не магу рабіць зло. Я такая вся светлая, у мне там Вось яна сапраўдная існасць праявілася. Да, ну, я думаю, что я хорошая, что я добрая. И я такая думаю, ну, что-то делать. Я пошла, почитала книжку про замовы, там у меня есть такие книжки специальные. И я зразумела, что трэба. Я такая кажу, дзяўчаты, без пытанняў. Я вот прирабляць нічога я не могу. Я могу развернуть. Ось як бы тое, вот, что на вас скіравалі, давайте развернем. Так, просто вот як бы, вот, это на айкідо мяне научили, да, что там, калі вы сабе ляціць в лоб, не трэба падстаўляць лабэшнік, трэба так раз в бок адысці, каб эта сила, ну вот яна куды ўтышла і ў зямлю. І я такая кажу, дзяўчаты, сейчас все будзе, мы з ними сели. Я показала, я ж умею ляльки рабіць, я такая показала дзяўчата, вот так вот скручиваем, кожная сабе, там мне надо 8, я кажу, не, никаких 8, 1, выбери одного, там, это, час по чайной ложке, потроху, лучше 40 раз по разу. И мы купили иголки, купили сурветки, красиво скрутили, свечки запалили, куды трэба втыкнули. Ну, и зараз мы чакаем вынікаў, як вось тое, што паслалі на маіх сябровак, як яно пайшло обратно. Нічога, вот, как там, ничего личного, ничего особистого. Все просто вот откуль пришло, туды хай и сыходзіць. Вот так что я маю такі досвед. Девчата мне нават заплатили. Сказали, что за такое нельга не платить. Это як бы, ну, как вот это, сказали, там дали мне по 2 евро. Вот, я заробила. Ну, вот Анна ведьма, спадарня Ірына. Для своих знижки. Для экстремистов, террористов и криминальниц запросто. Наконт тэрарыстаў, экстрэмістаў і крымінальніц, звычайна тыя людзі, пра якіх, зноў жа, у мяне, як у таралагіні, амаль што прафесійныя цікавяцца, там, ну, калі ж ён ужо здохне, так? Ці калі ж ён ужо сыдзе, такі феномен здараецца як непрагляд. Гэта наш спецыяльны магічны тэрмін, гэта калі мы робім расклад, а карты паказваюць нейкую лухту ці нічога не паказваюць. І ёсць тэорыя, што ўсе гэтыя, значыць, топавыя палітыкі і ўсе астатнія нехарошыя людзі, яны маюць сваіх штатных магаў, не ведзьмарак, вельмі моцных, якія там усе гэтыя энергетычныя полі закрываюць і ні халеры ж не бачна. Ну, яны таксама не дарма хлеб ядуць. Ну, што ты думала, адны мы з табой такія вот гэтыя ведзьмаркі. Ну, там ёсць таксама трохі навучаных людзей. Ну. Акрамя вядзьмарства, калі я была малая, я вышывала крыжыкам, малявала усякае акварэлькаю. Вось, да, рэальна, я умею вышываць крыжыкам, сам рэч. І чытала усякія хорошыя кніжкі, а потым я вырасла. І вось толькі нядаўна я вяртаюся да таго, што я чытаю кніжкі, аказалася, што спакойна можна чытаць там па 3 кніжкі на месяц, калі проста вось у метро едзеш, там штосьці, это фончыкам сабе ставіш аўдыокнігу і неба на зямлю не падае, інтэлектуальнага рэсурсу хапае. А потым, значыць, я ўвайшла ў гэтую калію ад пачатку, о боже мой, усё гарыць, і я рыхтуюся да ЦТ, а потым, о боже мой, усё гарыць, і я вучуся ва ўніверсітэце і працую адначасова, і ў мяне не то, што часу не было,
Ну і часу не было, і галоўна інтэлектуальнага рэсурсу Так, не было, рэсурсу таму няма, што на ўсе гэтыя нашыя забабоны магічныя ці не вельмі, канешне, патрэбны рэсурс. І я вось толькі нядаўна, дарэчы, вярнулася да таго, што я пачала зноў чытаць свае улюбёныя кніжкі па фалькларыстыцы. Вось, таму што як бы беларускі фальклор, ён вельмі класны, ён не горш за ангельскі, і вось все практыкуюць зараз веканства, вось гэта ўсё неапаганства. Я лічу, што трэба зрабіць беларускае неапаганства sexy again. Вось, і ну як бы чаго святкаваць той Самайн, калі ў нас ёсць наш отечественны дзяды, святы, пра яго нават Міцкевіч пісаў. Слухай, так, я таксама вельмі люблю беларускі фальклор, і ну я это і паесці я люблю. Ось. І таму, калі я просто гляджу, якія традыцыйныя святы адзначалі, то я просто знаходжу там шмат такого магічнага ўсяго. Вось там як все тыя, як Спас адзначалі, там і тыя яблыкі з аднаго боку свянцілі ў царкве, а там з іншага боку што-небудзь там яшчэ прыгаворвалі там на это там мак які-небудзь, як хлеб пеклі, як там нагаворвалі на ўраджай, там як калі гуркі саджалі, трэба было, каб гаспадар голым пабегаў там патрос всялякімі часткамі цела і расціце агурочкі, як мужскія. Добрыя думкі, да. Вось прыкладна такое, і я такая думаю, классно, блин, такая магия привабная, вообще так хочется это отрадить и знову заставить кого-нибудь побегать по этих гектарах полёв. Голым. Пожадана якога-небудзь сімпатычнага маладога чалавека, правда, Петя? Дык вось, атрымліваецца, што ў нас гэтая самая магія, яна па шчырасці нікуды і не знікала. У нас насамрэч хрысціянства пару стагоддзяў. У Італіі ўжо там, значыць, это тысячагоддзямі тое хрысціянства. У нас пару стагоддзяў як прыйшло, змяшалася з мясцовымі паганскімі вераваннямі. І вось што адбылося. Ну такі глядзі, бабулькі ж гэтыя таксама, там яны тут шэпчуць, тут Біблію гартаюць, тут это перажагналася, тут на царкву паглядзела, тут через плечо плюнула. Ну як бы да, ну так все сплялося, што непаўторная проста магія такога беларускага фальклора ўтварылася. Карацей мы тут прасоўваем магію, і мы, канешне, у хэллоуінскіх вось усіх гэтых касцюмах, але насамрэч свята дзяды, якое свята павагі да продкаў, успамінуў пра продкаў, гэта тое ж самае, што гэта самы кельцкі Самайн, які таксама, значыць, ён пра продкаў, потым гэта ўсё з прыходам хрысціянства трансфармавалася, што гэта пра нейкіх духаў, а духі гэта нейкія злыя духі. І вось, значыць, што маем, то маем. Суровы свет капіталізму прымусіў нас апранацца як чэрці і вядзьмаркі, то бок паказваць сваю сапраўдную існасць. Правда, спадарня Ірына? Бывае такое, вось нават у нас ёсць такі вот шчур Артур. Гэта так будзе з кожным, хто будзе сумнявацца ў нашых магічных здольнасцях. Вось, калісьці шчур Артур быў чалавекам. Ну, так, бывае такое. Мог бы стаць баабабам, а вось усяго толькі шчур. Жывая істота. Я мушу сказаць, спадарня Ірыны, вяртаючыся да тэмы хобі, што ў шмат якіх прадстаўніц і прадстаўнікоў вашага пакалення, як я, значыць, сабе гэта ўяўляю, амаль ніякіх хобі няма. І гэта даволі масавая з'ява, што людзі вяртаюцца з работы, здымаюць боты, глядзяць тэлебачанне, ядуць вячэру, і на гэтым як бы ўсё. А ўсе выхады ў іх гэта яны глядзяць тэлебачанне. Ну, яшчэ ж ёсць дача. Ты ж не забываем. Ну, дача гэта не хобі, гэта катарга. Ну, вось бачыш, я просто думаю, таму што я іх люблю, людзей майго пакалення, і абараняю, калі магу заўсёды. Ну, я ўзгадваю, як я жыла, калі вось я працавала на вытворчасці. Это просто ад цямна да цямна ты пашаш, альбо едзеш на работу, альбо едзеш з работы, альбо стаеш у калейцы ў краме, альбо стаеш на кухні. І ўжо просто, ну, не да хобі. На хобі няма, як ты кажаш, ресурсу просто. Ці моя зайка, куды ты цікаеш, моя хорошая? На вот этот шчурачка кажа, да, так і ёсць. Ну, таму ось у цябе, бачыш, толькі калі з'явіўся вольны час, з'явіўся ресурс на тое, каб магічна мысліць. А калі гэтага часу няма хранічна, то як бы і на хобі няма. Але я думаю, ты памыляешся, і нехта знаходзіць все-таки на гэты час. Не, ведаю, я на недавно... маляванне, на вышыванне дзяўчаты, жанчыны знаходзяць час там. На тое, каб з малымі бавіцца, калі ўнукі ў каго ёсць. Вось, ну, на кніжкі таксама знаходзяць некаторыя часто. Не, некаторыя знаходзяць, але так у сярэднім па палаце я так унутраным узорам акінула, і сапраўды людзі збольшага глядзяць тэлебачанне, напэўна, нават не таму, што наламаліся на працы, а таму, што няма гэтай нейкай звычкі і няма нават разумення, што можна займацца чымсьці прыкольным. Недаўна ў Бераставіцкай газеце выйшаў артыкул Ужо цікава, давай. Пра медсестру з паліклінікі, якая вельмі любіць вязаць, вышываць, яна там
там, значыць, упрыгожыла свой дом прыўкрасны, вот, значыць, пра яе цэлы артыкул, пра тое, як яна файна бавіць час, усёй там каля 50 год акурат. І гэта як быццам бы унікальная з'ява. Хаця так, я ведаю некаторых мацяроў маіх сяброў-сябровак, якія там таксама штосьці вышывалі, нейкія там раманчыкі чыталі, але гэта не ўспрымалася як хобі, гэта ўспрымалася як быццам нейкая традыцыя, якая ім ад бабуляў засталася. І больш за тое, што яны там ад часу да часу вязалі нейкія кофтачкі і нейкія шкарпэтачкі, гэта была неабходнасць месцамі, таму што гэта вось шведрык на дзіцёнка апрануў, адправіў у школу, і ўсё, і дзіцёнку не халадно, а пайдзі набудь такі самы шведрык у H&M. Ну так, бачыш, ну гэта пра тое, што робяць жанчыны, не лічацца творчасцю. І гэта вот, мне вельмі гэта баліць. І гэта вось запытанне, а чаму ж у нас не было вялікіх мастачак? Ну таму што проста яны рабілі гэтыя мастацкія рэчы, а ты паглядзі вот гэтыя там падкоўдранікі такія вось, которые на ложках вышываны, ёлкі, это ж глянеш, это ж ну заглядзенне, да? А ты паглядзі на гэтыя карункамі вышываныя, карункамі шыдэлкам вязаныя карункі, ну гэта ж творы мастацтва. Але хто думаў, што гэта творы мастацтва? Думалі як, гэта тое, што там пакласці на стол, каб не было відаць, што там шашаль паеў, да? Ну вось так, просто не прыходзіла нікому нават да галавы паставіцца да жаночай працы як да творчай працы, як да мастацтва. Ну вось тая шалена кіш, як прыклад. Дае дваноў, сапраўды. Так, да іх не ставіліся як да мастачак. Я зараз успамінаю тое, што рабіла мая прабабуля, ну гэта вы ў мяне прабачце. Там такія рушнікі, там такія вышыванкі, асабліва неяк пару год таму мы, значыць, у доме, дзе яна жыла, знайшлі таксама вышываную крыжыкам партрэт дзяўчынкі з 2 касічкамі, я зразумела, што гэта я. Вось, але як бы я ніколі пра гэта не ведала, пакуль, значыць, выпадкова не знайшла там нейкая ануша там валяецца, штосьці пылам пакрытае, ну, уявіце сабе, там прабабуля памерла амаль 20 год таму. Вось, мы знайшлі такі, вау. Ну, гэта ж сапраўды, гэта творчыя нейкія творчыя заняткі. Іншая справа, што ўжо у дачок нашых прабабуляў, якія пераехалі ў горад, урбанізаваліся, і вось гэта ўсё, у іх ужо не было патрэбы, значыць, прыкрываць стол, які шашаль паеў, таму што, значыць, стол з ДВП і пластыку шашалі такое не ядуць. І у іх сапраўды кшталту, ну, прыйшлі да хат, ну, телек. Не, ну і яшчэ як бы што это вёска, это сорамна. Вось як бы горад, там гаварыць па-руску, да, і вот это все отречёмся ад старого мира, оно як бы так адсунула беларускую культуру, як бы гэта другаснае, такое там сорамнае, такое колхоз, вёска, вось, і зараз мы пераадкрываем, і просто, ну, это ж шэдэўр, тое, што мы бачым. Я памятаю яшчэ, калі па Градзеншчыне ездзілі, там заходим мы в одну хату, и там просто там миллион так висит вышитых, и мужик таки кажа, вот, это моя мама вышивала там. Ну, там такие трохи кичевые, конечно, картины, але я их познаю, я ни в одной вёсцы бачила, я ведаю, как это было, там, что там одна некая там перевела на окне эту картинку, потом передала другой, іншай, там яны перамалёўвалі, вышивали, но не было чым упрыгожваць, яны вот сабе вот это все рабілі, і гэта не лічылі мастацтвам, а гэта мастацтва. І сёння мы пра гэта мусім сказаць, што ў нашых жанчын былі хобі, не зважаючы на тое, што яны там голыя босы і мусілі тым хобі сваіх дзяцей адзяваць, калі было холадна. Тым часам нашыя мужчыны займаліся невядома чым. Ну, нехта, канешне, выстругваў па дрэву, штосьці там это выразалі, але гэта было не тое, каб распаўсюджана, то бок зноў жа, вяртаючыся да вясковай хаты ў вёсцы Мінаўцы, туды заходзіш, там як бы уся мэбля такая сабе зробленая з невядома чаго, штосьці такое там за дзедам шведам, за польскім часам яшчэ адкульсьці прывезенае, гэта як бы не рукамі прадзеда зробленае, а вось усе, значыць, рушнікі, пакрывалы, коўдры, гэта зроблена прабабуляй, і ты так на гэта глядзіш і думаеш, да. Ну, да, бо хата, дом, гэта спрадвеку была такая жанчыны доля, жанчыны праца, жанчыны абавязак нават. Мужчына кшталту па-за домам зарабляў грошы, а тое, што ў хаце жанчына на сабе цягнула. Ну, атрымліваецца, што мужчыны-то ў нас акурат не былі ні творцамі, ні мастакамі. Вось гэтая сусветная загадка, што робіць бацька ў гаражы? У мяне дагэтуль няма на гэтага адказу, спадарня Ірына.
Ладно, што мой тата там робіць, я ведаю, я туды заходзіла, але вось гэтая традыцыя ў мужчын па нядзелях сабрацца на гаражах, і там нешта адбываецца, і ты не разумееш, што? Вялікі мужчынскі сакрэт. Так. Вялікі мужчынскі сакрэт, сакральная таямніца, которую нашым жаночым галовам паняць не дадзена. У нас у доме у шматпавярховіку ў Гродні гаражоў не было паблізу, так там мужики збіраліся ў падвале, прикинь, да, прикинь. Яны такія там на нейкіх яшчыках старых сядалі і глядзелі такое адно аднаму ў вочы, так, да, там, знаеш, Палыч, понимаешь, Петрович. Эти уважаю, да? Да. И так часом идешь за бульбою, и так там где-то в гаражах, там, Палыч, Петрович. И я разумею, что трэба хутенька набрать бульбы и уцячы, каб не замінаць вось гэтай мужчынскай сучаснай магіі, которая ідзе з-прад веку ў нашыя падвалы. Правда, Шчурачка? О, да, ён кажа, да. Ось, Шчурачка як бы назірае гэта ўвесь час, бо Шчурачка акурат жыве ў падвале. Ведаеце, у мяне яшчэ ёсць такая дрэнная рыса, я люблю ператвараць хобі ў працу. Вось да пытання фальклорных кніжак. Я ад пачатку чытала фальклорныя кніжкі, зборнікі фальклору, навукоўцы ўсе справы, а потым я такая, а чаму б з гэтага не зрабіць падкаст? І потым я на гэтым падкасце пачала зарабляць нават грошы, а гэта значыць абавязкі, донары, справаздачы, ўсё астатняе. І так хобі ў мяне не стала, а стала плюс адна праца. Скажыце, спадарыня Ірына, як часта з вашымі хобі такое адбываецца? Рэгулярна, часта і густа. Як бы я ўзгадваю такую казку, там, што нейкі усходні кароль хацеў, каб шмат было золата, і папрасіў чараўніка, каб усё, да чаго ён дакранаецца, ператваралася ў золата. Ну і да, я нікога не прасіла, але вось гэтая мара збылася, і все мае хобі ператварыліся ў працу. Ну, адзінае, што я пакуль яшчэ не зарабляю грошай на гэтым, і з донарамі это ніяк не звязана. Вся моя магія пакуль выключна добравольная, добрачынная. І калі дзяўчаты мне вырашылі заплаціць па $2 за тое, каб развярнуць сілу на іх скіраваную, 2 евро, сорі, прабачце, зблытала, то гэта чыста была дабрачыннасць, і я потым некуды этой грошы дзела. Ну, я нормально іх так прыстроіла. Я не помню, куды, не помню. Ну, что-то я такое зрабіла, там, не помню, то аддала некаму. Ну, короче, вот не так я іх это... Easy come, easy go. Лёгка прыйшло, лёгка сышло. Так, вы не хочаце, прынамсі, гэта аспект свайго жыцця ператвараць? Магія ў маім жыцці пакуль што вось яна... Мне гэту плынь трэба яшчэ намацаць. Бач, я так тут такая рыбка маленькая. Я баюся, што мы з вамі раней ці пазней ўсё-такі гэта манетызуем. Просто беларускіх медыа ўсе грошы канчаткова скончацца, і мы пойдзем рабіць расклады гуртовым раздроб. Ну, як бы тут же магія такая штука, што на яе нельга зарабляць. І ўсе ж гэтыя бабкі вясковыя шаптухі, яны колькі далі, столькі далі. Яны ж там не выставлялі сапраўдныя там гэтыя шаптухі, яны ж казалі там. Колькі дасі, столькі дасі. Не дасі, ну не, знаеш, так памагу, калі магу. Ну гэта вы таралагіням у інстаграме раскажыце, у якіх, значыць, прайс. Ну это про маладых. Вот это маладыя, вот это вот всё нам малізму магічнае сапсавалі, да. Мы такія сапраўдныя, это выхаваныя гэтыя вядзьмаркі, мы такія вельмі сціплыя. Як бы не заплаціш, ну сам пашкадуеш, што тут уже, господі, якія цэннікі, пра што ты гаворыш. Так. Ну тады, спадарня Ірына, будзеце сядзець у пераходзе і рабіць лялек вуду за пахлёбку і кавалак хлеба. Я буду сядзець у лесе. Моя каханая, што ў лесе жыве, такая. Там будуць всякие вужы поўзаць, там это молоко піць з гэтага спудачка. Мядзведзі будуць прыходзіць, мёд мне прыносіць, там это ваўкі выйць у піліпаўку. І там каму вельмі дужа трэба, от самі прыйдуць і ўсё прынясуць. А вы думали, Баба Яга гэта гераіня казак? Я думала, господи, ну я просто не хотела казаць, что такая моя фамилия, такое моё, второе. Пакуль что я буду Новик, а потым уже буду тётя Іра, а потым уже чуть-чуть яшчэ подрасту і буду Баба Яга. Ну то бок спадарыня Ірына у нас у дзявоцтве Яга. Просто яна взяла прозвішча мужа, каб маскіравацца. Ну так, бывае такое, бывае з дзяўчатамі, да, здараецца. Ладно, хобби. Я думаю, что у моих суайчыннікаў, хотела сказать, людзей майго ўзросту даволі часта
хобі нейкія хітра вот это вот зробленыя. Напрыклад, адна моя сяброўка любіць хадзіць на майстар-класы па ўсім там кераміка, выжыганне дрэва па дрэву, размалёўкі чагосьці, акварэльныя пейзажы, ўсё што заўгодна, яна ходзіць туды паўсюль. То бок Ну, класна, чаму ўсё адно, што я не кажу, чаму не. Ну, мне не, таму што я не люблю нічога рабіць рукамі ў кампаніі вялікай. Вось, у тым сэнсе, што ну, усе ж будуць глядзець, як я малюю. Малюю я крыва, можа, усе астатнія таксама малююць крыва, але я не хачу, каб людзі ведалі, што я малюю крыва. Я лепей сама намалюю 10 малюнашкаў, і адзін з гэтых малюнашкаў запушчу ў інстаграме. Усе будуць думаць, што я великолепная мастачка. Ну, молодец, ну, молодец. Ну, я таксама адна малюю па этим мастер-классам из интернета бесплатным. Вось. І, дарэчы, я заўважаю, што у хлопцаў чамусьці з хобі складаней, чым у дзяўчат. Таму што дзяўчаты, хто ў спорт, хто ў лес, хто па дровы, хто, значыць, зноў жа гэтыя майстар-класы, хто кніжкі чытае ў прамысловых маштабах. Я, дарэчы, лічу, што чытанне кніжак гэта ўжо стала хобі. Калісьці гэта быў асноўны спосаб спажывання кантэнта, зараз гэта менавіта хобі. А хлопцы неяк, ну, прыйшлі са сваёй праграмісцкай працы. Ну, у лепшым выпадку у іх ёсць нейкі спорт, а ў горшым яны сядзяць, п'юць піва, глядзяць тиктокі. Першае, што я чую, што хлопцы гэта толькі тыя, хто працуе на праграмісцкай працы. Ну, это, конечно, выдатна. А все астатнія такія асобы нявызначанага гендеру, да? Окей. Ну, Не, у мяне проста сябры выклю, што праграмісты. Вось, я з іншымі хлопцамі не важуся. У мяне былі яшчэ знаёмыя актывісты, журналісты і чорці хто, і спадарыня Ірына, я з імі з усімі разарвала сувязь. ну, такое бывае. Праз іх надрэнныя паводзіны Я ў думаю, побыце. трэба, как это, паглядзець там у магічныя шары какие-нибудь, вось, что-то тут такое, чаму-то так праграмісты такими стали супермаскуліннымі ў нашым зараз грамадстве. паглядзім. Давай, про праграмістаў, Так, давай. так. Слухай, а бываюць праграмісты такія такого, ну, приличнага ўзросту, вот как я, напрыклад. Бываюць. Ну, адкуль, интересно, не знаю. Бацька маёй сяброўкі, ну, яны ўсе прывіляваныя, яны ў Мінску нарадзіліся ў прафесарскіх сем'ях, у матэматычныя класы хадзілі. Ну ладно, Вось. хорошо. Так, ну што, спадарыня Ірына, Хорошо, цягніце картку. Так, это мы сейчас про этих юных программистов. Левой рукой. У левой руке Чистые снікерс, домки. правой руке Марс. Вау, гляди, что я Што тут? вытянула. Кароль Ну-ка. мячоў, значыць, у чым А, прыкол праграмістаў? У тым, што ё-маё. яны вельмі рассудачныя, і яны ўсё абразаюць непатрэбнае. Вось, таму што некаторыя журналісты, яны робяць распыляцца на частнасці, вось, а праграмісты яны вельмі Ну, канкрэтныя. вот яны все хобби поотсекали, Так. і таму як бы ім нічого. І такія, мы праграмісты, мы суперзоркі, мы сапраўдныя мужчыны, і нам нічога больш не патрэбна. А калі вы не верыце ў сябе, то самаўдасканальвайцеся бясконца і як это, дадавайце сабе вартасці усялякімі там 100-500 рознымі хобі. Як? Ну, напэўна, вось такая карціна. Карты не маняць, все такі ёсць. Дакладна. Добра, спадарня Ірына, я думаю, на гэтым можна скончыць. Калі... А ты б хацела яшчэ якое-нибудь хобі? Ну так, мара якая-нибудь пра хобі сабе. Слухайце, я перыядычна думаю пра тое, што было б нядрэнна навучыцца граць на фартэпіяне, а яшчэ нядрэнна было б вывучыць нямецкую мову, і яшчэ чаму я дагэтуль не ўмею кіраваць аўтамабілем, трэба б ужо было пачаць. І гэта я ўсё думаю, але потым я думаю, што ў мяне яшчэ столькі кніжак непрачытаных, што я гэта пакуль што адкладу. А мне одно ёсць нездзейсненая мара, я ў дзяцінстве хацела быць балерынай. Да, і ніяк няма на это ресурсу. Там, то трэба нейкія там лялькі вуду, то трэба там этот воск, то трэба папрацаваць час ад часу, справаздачу какую-нибудь здаць, артыкул напісаць, там, не знаю, выступіць дзе-нибудь, посвяціць лицом, яшчэ што-нибудь такое, і няма часу. І я думаю, што, когда-нибудь 80, я нарэшце куплю сабе пуанты, пойду ў лес, стану под сосной на дыбачкі і буду танцаваць лебедзінае озера. Ці шчалкунчыка. Ну, подумаю. Так, ролю падсушанага караля выконвае спадарня Ірына У Новік. мяне ёсць каму падсучынага караля танцаваць. Я раскалдую на час гэтага шчура Артура, і мы з ім такі дуэт складзем, што вы ўсе пазайздросціце. А пакуль вы зайздросціце, напішыце ў каментарах, якія ў вас ёсць хобі і як вы ставіцеся да нашых магічных практык са спадарняй Ірынай. Таму што нам перыядычна аматаркі каталіцызму пішуць у каментарах, што мы нешта не так робім, і гэта ўсё супраць Божага промыслу, але
што вырасла, то вырасла, як ёсць, так ёсць. Карацей, пішыце ў каментарах усё, што вы думаеце, і чым вы там займаецеся ў вольны час. Я папраўляю сваю шляпу і кажу, што лайкі, зорачкі, шэры, рэпосты, званочкі, падпіскі, гэта ўсё вось там. Так, супер. І раскажыце, якія яшчэ тэмы вас цікавяць, бо мы намаляваліся так, што не сцярэш, і будзем працягваць наша светлае магічнае дзела, нашу справу у сэнсе падкаст дочкі маткі. А пакуль бывайце. Пачуемся і пабачымся.